У кожнага народа ёсць свае героі старадаўніх міфаў і легенд. У беларусаў на слыху засталіся іх імёны – Жэўжык, Зюзя, Злыдзень і іншыя. А вось убачыць, як яны выглядалі, даведацца, чым дапамагалі ці, наадварот, шкодзілі нашым продкам і нават пагуляць са старажытнымі духамі можна ў раённым гісторыка-краязнаўчым музеі. Міфы і легенды заўсёды былі цікавымі для людзей, але мноства беларусаў амаль нічога не ведаюць пра сваіх міфічных істот. Так палічылі і ў спецшколе-інтэрнаце для дзяцей з парушэннямі зроку і правялі навучэнцаў на цікавы музейны занятак з наведваннем выставы «Старые герои. Новый свет». Она состоит из 3 частей. В первую очередь это, конечно же, невероятная, очень атмосферная и характерная скульптуры скульптора Антона Шипицы. Также это графика, очень атмосферная, очень красивая, автора Валерия Слаука. Он с 1981 года является членом Белорусского союза художников. А третья часть – это такой аттракцион, віртуальная рэальнасць. Вось, напрыклад, самыя вядомыя нам духі дамавікі. Яны добрыя, жывуць у хаце, падтрымліваюць агонь і дапамагаюць выдатным гаспадарам. Але могуць абазліцца і пераўтварыцца ў злыдняў або нячысцікаў. Гэта варожыя духі, якія насылаюць на людзей няшчасце. Яны таксама могуць з'явіцца знянацку або ў людзей, якія вельмі прагнуць разбагацець. Акрамя іх на выставе прадстаўлены іншыя героі міфаў: Жэўжык, добры дух рэк, Дзед Мароз, добраахвочы дух-апякун гаспадароў, Еўнік, які ахоўвае еўню і хлеб. І такіх добрых і дрэнных духаў у нашых продкаў было шмат. Некаторыя з іх паводле павер'яў выглядалі як людзі, хтосьці пераўтвараўся ў жывёл, а іншыя мелі сваё непаўторнае аблічча. На выставе можна пазнаёміцца не толькі з карцінамі, фігурамі і прачытаць пра духаў у спецыяльных альбомах, але і прайсці квест у віртуальнай рэальнасці. Можно взаимодействовать с этими героями, персонажами из белорусских мифов, сказок и легенд. Ну, в общем, с персонажами выставки. Там встречаются и Зюзи, и шутуны, и злыдни. Аттракцион, наша виртуальная реальность, абсолютно бесплатный, и заплачивать за него не надо в рамках выставки. Пра кожнага з герояў беларускіх міфаў, легенд і казак дзецям падрабязна расказалі работнікі музея. І экспанаты выставы, як прызналіся самі наведвальнікі, запомняцца ім на доўгі час. А расскажи, про кого тебе больше всего запомнилось? Ну, мне запомнилось про злыдня. У нас на слуху слова вот эти есть. Злыдень, Жэўжык. Мы как бы слышим их, да, в Беларуси, вот в семьях наших. Но по большому счету, да, мы не знаем, кто это. Поэтому такая выставка, она очень полезная и нужная и для взрослых, и для детей. То есть мы не знаем практически, ну, мало знаем свою мифологию, вот белорусскую. Вот. И мы теперь воочию увидели, кто это есть. Поэтому очень познавательно, очень полезно, нужно. И мы под большим впечатлением получили огромное удовольствие от того, что вот мы прикоснулись к нашей белорусской вот мифологии и очень много почерпнули для себя. Прабудзе такая незвычайная выстава ў музеі да сярэдзіны красавіка. І кожны жадаючы можа дакрануцца да дзіўнага свету, пазнаць больш пра сваю гісторыю і атрымаць прыемныя ўражанні ад знаёмства з героямі старажытных міфаў, казак і легенд.